Боль, які не забыць. У гады Вялікай айчыннай вайны праз фашысцкія канцлагеры прайшлі 18 мільёнаў чалавек. Дулах 121, які размяшчаўся ў Гомелі, был сапраўдным канвеерам смерці. У суровыя зімовыя месяцы смяротнасць тут дасягала жахлівых маштабаў – да 1000 чалавек штодня. Ахвярамі гэтага пекла становіліся не толькі палонныя чырвонаармейцы, але і мірныя жыхары. То, что они пережили этот ад, вы знаете, ребятки, я вот смотрю на теперешнюю молодежь, думаю, Господи, упаси Господь пережить то, что пережили наши предки. Мои вот я к потомкам отношусь, то, что пережили они. Не, упаси Господь. Надо беречь этот мир, беречь каждый момент жизни, потому что это все... Это если вернется страх. Словы памяці і смутку. Некалькі пакаленняў беларусаў сабраліся на плошчы паўстання, каб ускласці кветкі да памятнага знаку ахвярам геноциду беларускага народа. Гэта сведчанне того, что подзвиг и пакуты не будут забыты. Сегодня очень важный день для нашей страны. Мы помним всегда о том, через что прошли люди в страшные годы Великой Отечественной войны. Мы несем сквозь года эту память и благодарны всем, кто прошел через эти испытания. И благодаря им сегодня мы стоим здесь, свободные. Напярэдадні памятнай даты ў Гомельскім дзяржаўным універсітэце імя Францыска Скарыны прайшоў круглы стол на тэму геноциду беларускага народа. Студэнты даведаліся аб жорсткіх падрабязнасцях трагедыі вязняў канцлагераў, гета і іншых мест прымусовага ўтрымання насельніцтва. У гады вайны ў Беларусі гаворка ішла пра мільёны загінулых, замучаных і пакараных у няволі. Асабліва жахаюць злачынствы нацыстаў супраць дзяцей. Такие названия, как Тростенец, Заричи, Красный берег, они вписаны кровью в историю нашей страны. Даже в том же Гомеле существовало 4 гетто, и все узники этих гетто погибли, были расстреляны немцами. Это трагедия нашей страны, это наша память, и мы должны предпринимать все усилия для того, чтобы эта память сохранилась, потому что предпринимаются многочисленные попытки уравнять жертв фашизма с палачами, обелить эсэсовцев, и мы должны все противоставлять этому. За 5 гадоў пасля ўзбуджэння крымінальнай справы па факце геноциду беларускага народа праведзена велізарная работа. Да расследавання падключыліся работнікі пракуратуры, следчага камітэта, судмедэксперты, гісторыкі і архівісты, неабыякавыя грамадзяне. Прааналізавана мільёны дакументаў, апытаны сотні сведак. Знойдзены новыя масавыя пахаванні, і гэтая праца будзе працягнутая. Владислава Галабокіна, Сергей Лукашук, тэлерадыёкампанія «Гомель».